Доброй раницы, Топа. Доброй раницы, дорогие хлопчики и девчонки. Доброй раницы. А адкажыце, калі ласка, гэта праўда, што вы можаце дапамагчы любому даведацца пра сваіх продкаў? Ну, калі хто звернецца да нас, мы ўсім дапамагаем. Справа ў тым, што я працую ў самым галоўным гістарычным архіве нашай краіны, які называецца Нацыянальны гістарычны архіў Рэспублікі Беларусь. І ў нашым архіве захоўваюцца дакументы з самых старажытных часоў да пачатку 20-го стагоддзя. Усе? Ну, канешне, не ўсе. Но самыя галоўныя, самыя важныя захоўваюцца менавіта ў нас. Ось цікава. Дзённікі вучняў вы, між іншым, не берыце ў свой архіў? Ну, відаць, сучасныя мы браць проста не можам, таму што ў нас захоўваюцца старажытныя дакументы. А вось дзённікі вучняў, якія вучыліся ў гімназіях, у старых школах, у 18-м, 19-м і нават на пачатку 20-го стагоддзя у нас на захаванні ёсць. А вось што мне трэба зрабіць, калі я хачу дазнацца, хто былі мае прапрабабуля і прапрапрадзядуля? Можна паспрабаваць. Па-першае, распытаць сваіх бацькоў, каб яны расказалі ўсё, што яны ведаюць пра тваіх продкаў. Хто былі твои бабуля, дзядуля, чым займаліся, калі нарадзіліся прабабуля і прадзядуля, дзе яны жылі. А калі гэтага будзе недастаткова, трэба ўжо звяртацца ў архіў, каб глядзець архіўныя дакументы. Зразумела. А вось што цікава, колькі гадоў самаму старадаўняму дакументу вашага архіва? Ну, у нас шмат старадаўніх дакументаў, але самы старадаўні дакумент, самы старажытны, які ў нас ёсць, датуецца ажно 1391 годам. Яму ўжо больш за 600 гадоў. Ой, 600 гадоў. Вось глядзіце, каб прадукты не сапсаваліся, мы іх у халадзільнік кладзем. А вось каб дакументы на многа гадоў захаваць, дзе іх трымаць трэба? У нашым архіве і ў іншых архівах нашай краіны ствараюцца адпаведныя умовы для захавання старажытных дакументаў. Патрэбна, каб у гэтых памяшканнях круглы год была аднолькавая тэмпература, аднолькавая вільготнасць. Больш таго, нельга, каб сонейка трапляла ў гэтае памяшканне. А чаму нельга? Таму, што сонца можа разбурыць старажытную паперу, старажытны пергамент. Вось калі, напрыклад, ты пакладзеш якую-нибудь сучасную газету на акно, і она праляжыць там 10 месяц, ты ўбачыш, што она будзе такой непрыгожай, жоўтай, а яшчэ праз некаторы час пачне наогул рассыпацца на маленькія кавалачкі. Таму трэба старажытныя дакументы берагчы, як можна ашчадней да них ставіцца. Дзякуй вам вялікі, што падзяліліся такой цікавай інфармацыяй. Прыходзьце да нас яшчэ і пажадаеце што-небудзь нашым тэлегледачам. Дзякуй, вялікі Топа, што запрасіў мяне сустрэцца з табою і з нашымі тэлегледачамі. А нашым тэлегледачам мне вельмі хацелася пажадаць, каб яны ўсё ж такі памяталі пра сваіх дзядуль, пра сваіх бабуль, не забываліся пра іх. Калі вы жывеце асобна, то б часцей заходзілі да іх у госці, пісалі ім лісты, нават проста тэлефанавалі. Ім вельмі будзе прыемна, што вы аб іх памятаеце.